Атлантычны і паўночны ледавіты акіяны. Сёння мы пачынаем вывучэнне сусветнага акіяна. Гэта адзіная бесперапынная абалонка зямлі, якая абкружае мацерыкі і акіяны. Сусветны акіян займае амаль 3/4 паверхні зямлі. Доўгі час навукоўцы падзялялі ўсе акіянічныя воды на 4 акіяны: Ціхі, Атлантычны, Індыйскі і паўночны ледавіты. Але некаторыя краіны дамовіліся вылучаць яшчэ адзін, 5-ы акіян, паўднёвы, наўкол Антарктыды. Дазвольце вас спытаць, ці ведаеце вы, які з акіянаў самы маленькі? Паўночны ледавіты. А самы салёны? Правільна, атлантычны. Вось менавіта з іх мы і пачнём наше знаёмства з сусветным акіянам. Асаблівасці геаграфічнага становішча. Атлантычны акіян другі па велічыні і глыбіні. Ён самы выцягнуты з усіх акіянаў. Ён аддзяляе паўночную і паўднёвую Амерыкі ад Еўразіі і Афрыкі. Паўночны ледавіты акіян самы маленькі, самы неглыбокі і вельмі халодны. Мяжа паміж Атлантычным акіянам і паўночным ледавітым акіянам праходзіць па акіянычным дне, па падводных узвышэннях паўночнага палярнага кола. Берагавая лінія паўночнага ледавітага акіяна вельмі зрэзаная. Тут утварылася шмат мораў, заліваў, астравоў і архіпелагаў. Паўночны ледавіты акіян, хоць і маленькі, але займае другое месца сярод усіх акіянаў па колькасці астравоў. У яго межах знаходзіцца самы вялікі востраў нашай планеты Грэнландыя. Берагавая лінія Атлантычнага акіяна не такая зрэзаная, але дзе-нідзе акіян уразаецца ў сушу вельмі глыбока. Так утварылася міжземнае мора і Балтыйскае, а таксама буйныя залівы Мексіканскі ў Паўночнай Амерыцы і Батнічны ў Еўропе. У склад Атлантычнага акіяна ўваходзіць і Саргасава мора. Яно ўнікальнае тым, што гэта адзінае мора, якое не мае берагоў, бо знаходзіцца ў адкрытым акіяне. Берагамі Саргасава мора з'яўляюцца марскія цячэнні. Гэта мора адкрыў Хрыстафор Калумб. Назва мора паходзіць ад слова «саргассо» – марская трава. І сапраўды, паверхня мора на шмат сотняў кіламетраў пакрытая водарасцямі, таму вада тут стаіць амаль нерухома. У Саргасавым моры знаходзіцца той самы бермудскі трохкутнік, дзе таямніча знікаюць караблі і адбываюцца розныя анамальныя з'явы. Рэльеф дна Атлантычнага акіяна. Атлантычны акіян самы малады. На думку навукоўцаў, яго дно працягвае расці з хуткасцю 2 см за год. Шэльфавая зона добра выяўленая, але адносна невялікая і займае толькі 7% усёй плошчы. Самыя глыбокія ўчасткі Атлантычнага акіяна размешчаныя ў яго заходняй частцы, але агулам іх нешмат. Самая глыбокая сярод іх паўночна-амерыканская катлавіна мае глыбіню 6995 метраў. Глыбакаводных жалабоў таксама мала. Самы глыбокі жолаб – Пуэрта-Рыка ў Карыбскім моры, глыбінёй 8742 метры. Сярэдняя глыбіня Атлантычнага акіяна складае 3736 метраў. Па цэнтры акіяна з поўначы на поўдзень праходзіць сярэдзінна-атлантычны хрыбет, выцягнуты на 18 000 кіламетраў. Гэта самы працяглы хрыбет сусветнага акіяна. Сваёй формай ён нагадвае зігзаг. У цэнтральнай частцы сярэдзінна-атлантычнага хрыбта знаходзяцца разломы літасферных пліт. Там працягваецца вулканічная дзейнасць.
На поўдні адносна экватара сярэдзінаатлантычны хрыбет складаецца з адносна маладых падводных гор, вяршыні якіх уздымаюцца на вышыню 4000 кіламетраў. А на поўнач ад экватара некаторыя вяршыні хрыбта ўздымаюцца над вадой у выглядзе вулканічных астравоў. Вулканічны востраў – гэта востраў, утвораны ў выніку падводных вулканічных вывяржэнняў. Найбольшы сярод гэтых астравоў – Ісландыя. Гэта адзіная частка сярэдзінаатлантычнага хрыбта, якая ўздымаецца над вадой. Ісландыя. Дарэчы, на тэрыторыі Ісландыі ёсць усе тыпы вулканаў, якія толькі сустракаюцца на зямлі. І конусныя, і шчытавыя, і трэшчынныя, і некаторыя з іх працягваюць вывяргацца. З вулканічнай дзейнасцю таксама звязанае існаванне гарачых крыніц. Некаторыя з іх перыядычна б'юць фантанамі. Гэта знакамітыя гейзеры. Самы вялікі гейзер умее страляць вадой на вышыню да 50 метраў, так што жыць у Ісландыі досыць небяспечна. Таму гэта самая рэдканаселеная краіна Еўропы. Але ісландцы не засмучаюцца і абяртаюць вулканічную дзейнасць сабе на карысць. Яны актыўна выкарыстоўваюць энергію тэрмальных крыніц, абаграюць ім дамы, набіраюць у басейны, а вулканы і гейзеры дапамагаюць прывабліваць у Ісландыю сотні тысяч турыстаў. У 2023 годзе гэтую невялікую выспу наведалі больш за 2 мільёны турыстаў. Рэльеф дна паўночнага ледавітага акіяна. Паўночны ледавіты акіян у параўнанні з атлантычным зусім ціхмяны. Ні табе вулканаў, ні землятрусаў, вялікія раўніны ў цэнтры. Усе астравы ў паўночным ледавітым акіяне маюць мацерыковае паходжанне. Гэта значыць, што калісьці яны былі кавалкамі мацерыка, але аддзяліліся ад яго ў выніку апускання сушы ніжэй за ўзровень мора. Самы вялікі такі востраў – Грэнландыя. Мае плошчу больш за 2 мільёны квадратных кіламетраў. Пры гэтым ён амаль цалкам пакрыты льдом. Адзін з самых вялікіх у свеце архіпелагаў, канадскі арктычны архіпелаг, таксама размешчаны ў паўночным ледавітым акіяне. Хрыбет Гакеля падзяляе паўночны ледавіты акіян на дзве часткі – усходнюю, глыбакаводную, з глыбінёй больш за 4000 метраў, і заходнюю, мелкаводную. На захадзе акіяна знаходзіцца самая шырокая катлавіна – канадская. Паўночны ледавіты акіян самы мелкі, яго сярэдняя глыбіня складае ўсяго 1220 метраў, а найбольшая глыбіня – 5527 метраў у Грэнландскім моры. Асаблівасцю рэльефу дна паўночнага ледавітага акіяна з'яўляецца велізарны шэльф, які займае траціну яго плошчы і з'яўляецца самай буйной шэльфавай вобласцю сусветнага акіяна шырынёй 1500 кіламетраў. Клімат і ўласцівасці вод Атлантычнага акіяна. Атлантычны акіян знаходзіцца ва ўсіх кліматычных паясах, апроч палярных. Разнастайнасць клімату акіяна вызначаюць паветраныя масы над ім. У трапічных і субэкватарыяльных шыротах над акіянам пануюць пасаты, ва ўмераных – заходнія вятры. У паўночнай трапічнай частцы акіяна нараджаюцца трапічныя цыклоны, якія часта пераходзяць ва ўраганы. А ў паўднёвай частцы, размешчанай ва ўмераных шыротах, часта бываюць магутныя штормы. Сярэднія тэмпературы паветра над акіянам вельмі розныя, ад 25-27 на экватары да 0 у прыпалярных шыротах. Сярэднія тэмпературы паверхневых вод плюс 16 градусаў, што не так і шмат. Гэта тлумачыцца ўплывам халодных вод і лёду з паўночнага ледавітага і паўдзённых акіянаў. Самая цёплая вада ў экватарыяльных і трапічных паясах акіяна. Атлантычны акіян вельмі салёны, асабліва ў трапічных і субтрапічных шыротах, дзе выпадае мала ападкаў і вада хутка выпараецца. Найменш салёная вада Атлантычнага акіяна каля Грэнландыі, што звязана з раставаннем ільдоў і прытокам рачной вады.
Дарэчы, самае салёнае мора Атлантычнага акіяна міжземнае, 38% салёнасці. А вось Балтыйскае, самае прэснае, толькі 6% салёнасці. Клімат паўночнага ледавітага акіяна. Паўночны ледавіты акіян амаль цалкам размешчаны ў арктычным кліматычным поясе. Увесь год тут пануюць халодныя арктычныя паветраныя масы. Узімку лёд пакрывае 9/10 паверхні акіяна, толькі ўлетку ўздоўж берагоў мацерыкоў утвараецца шырокая паласа вады, вольная ад ільду. Лёд адбівае сонечныя промні, і таму тэмпература паветра ўлетку тут каля нуля, а ўзімку ад -2 да -40 градусаў. Пры ўсім пры гэтым паўночны ледавіты акіян не самы халодны на зямлі. Яго клімат цяплейшы за клімат Антарктыды, бо на яго моцна ўплывае Атлантычны акіян. Цёплае паўночна-атлантычнае цячэнне прыносіць сюды цёплыя воды з Атлантыкі. Таму і арктычныя паветраныя масы над паўночным ледавітым акіянам цяплейшыя. Сярэдняя тэмпература паверхневых водаў акіяна -1,8 градуса. Яна амаль не змяняецца на працягу года. Але ў прыбярэжных водах вада можа награвацца да +10 градусаў. Больш за 80% плошчы цэнтральных раёнаў паўночнага ледавітага акіяна займаюць шматгадовыя льды таўшчынёй 4-6 метраў. Таксама ў акіяне сустракаюцца марскія крыгі і айсбергі, якія адколваюцца ад ледавікоў Грэнландыі і арктычных астравоў. На жаль, у выніку глобальнага пацяплення плошча арктычнага марскога лёду несупынна скарачаецца. Ужо праз 30 гадоў паўночны ледавіты акіян, магчыма, будзе цалкам вольны ад ільду ў летні перыяд. Салёнасць паўночнага ледавітага акіяна самая нізкая сярод усіх акіянаў, бо ў яго ўпадаюць прэснаводныя рэкі, а большую частку самога акіяна займае лёд. Каля берагоў Еўразіі салёнасць акіяна падае да 20%, што тлумачыцца прытокамі прэснай вады з буйных сібірскіх рэк. Цячэнні. У Атлантычным акіяне з прычыны яго выцягнутасці з поўначы на поўдзень утварыліся два вялікія кругавароты паверхневых ветравых цячэнняў. У паўночным паўшар'і цячэнні скіраваныя па гадзіннікавай стрэлцы, у паўднёвым паўшар'і супрацьгадзіннікавай стрэлкі. Пачатак ім даюць пасатныя вятры, якія выклікаюць у тропіках цёплыя пасатныя цячэнні, паўночныя і паўднёвыя. Іншыя цёплыя цячэнні, гальфстрым і паўночна-атлантычныя, пераносяць цеплыню з трапічных шырот у палярныя ў паўночным паўшар'і. Бразільскае цячэнне сагравае ўсходняе ўзбярэжжа Паўднёвай Амерыкі. Таксама ў Атлантычным акіяне ёсць і халодныя цячэнні – бенгальскае, канарскае, лабрадорскае. Халоднае цячэнне заходніх вятроў аддзяляе адносна цёплыя воды Атлантычнага акіяна ад халодных антарктычных вод Паўднёвага акіяна. Асаблівасцю Атлантычнага акіяна на поўначы з'яўляецца вялікая колькасць айсбергаў. Халоднае лабрадорскае цячэнне адносіць ад берагоў Грэнландыі ў акіян сотню вялізных ледзяных глыбаў. Сустрэча з імі вельмі небяспечная для караблёў. Самае знакамітае сутыкненне з айсбергам у Атлантычным акіяне адбылося ў 1912 годзе. Тады патануў знакаміты карабель «Тытанік», самы вялікі на той момант. Ён выйшаў у свой першы і, на жаль, адзіны рэйс. Пасля сустрэчы з айсбергам «Тытанік» назаўсёды застаўся на дне Атлантычнага акіяна. Што да паўночнага ледавітага акіяна, то яго халодныя цячэнні пад уздзеяннем моцных паўночна-ўсходніх вятроў і сцёку рэк скіраваныя ўздоўж узбярэжжаў у бок Грэнландыі. Менавіта ўсходнегрэнландскае цячэнне перадае лабрадорскаму вялізныя масы халодных вод і льдоў, а тое, ў сваю чаргу, накіроўвае іх у Атлантычны акіян.
Марскія багацці. Атлантычны акіян багаты на карысныя выкапні. У яго шэльфавай зоне здабываюць нафту і прыродны газ, распрацоўваюць радовішчы каменнага вугалю, фасфарытаў, серы, солей. Тут маюцца запасы жалезных і алавяных рудаў, жалезамарганцавых утварэнняў, канкрэцый. Найбуйнейшыя радовішчы нафты і газу знаходзяцца ў Паўночным моры і Мексіканскім заліве. На ўзбярэжжы Балтыйскага мора здабываюць бурштын. На дне Паўночнага ледавітага акіяна таксама шмат карысных выкапняў. Шэльф акіяна мае вялізныя радовішчы нафты і прыроднага газу, але здабываць іх вельмі складана. Біялагічныя рэсурсы акіянаў. Біялагічныя рэсурсы Паўночнага ледавітага акіяна не надта разнастайныя. Тым не менш, тут налічваецца 150 відаў рыб. Шмат якія віды з'яўляюцца аб'ектам рыбацкага промыслу. Найбольшае значэнне маюць траска, селядзец, ласось, палтус, пікша. Найбольш багатае жыццём нарвежскае, баранцава і белае моры. Рыбай харчуюцца птушкі і звяры, якія жывуць на ўзбярэжжы, сярод іх і белыя мядзведзі. У Паўночным ледавітым акіяне жывуць марскія едзінарогі, так часам называюць нарвалаў, а таксама грэнландскія кіты, бялухі, маржы, цюлені. На ўзбярэжжах мацерыкоў і астравоў селяцца марскія птушкі. Калі яны збіраюцца вялікай колькасці, утвараюцца гэтак званыя птушыныя базары. Для шмат якіх арганізмаў Паўночнага ледавітага акіяна характэрны гігантызм. Гэта значыць вялікія памеры і даўгалецце, бо ў халоднай вадзе запавольваюцца працэсы абмену рэчывамі. Напрыклад, тут жыве самая вялікая медуза сусветнага акіяна медуза цыянея. Яе купал сягае 2 метраў у дыяметры, а шчупальцы 10-15 метраў у даўжыню. Біялагічны свет Атлантычнага акіяна значна багацейшы, але не такі багаты, як Ціхага ці Індійскага акіянаў, бо Атлантычны акіян больш малады, а клімат яго больш прахалодны. Найлепшыя ўмовы для жыцця шмат якіх відаў рыб сфарміраваліся ва ўмераных шыротах у паўночнай і паўночна-заходняй частцы акіяна, дзе змешваюцца плыні цёплых і халодных плыняў. Каля выспы Ньюфаўленд знаходзіцца вялікая Ньюфаўлендская банка. Доўгі час гэтае месца лічылася адным з самых лепшых у свеце для рыбалоўства. Але празмернае вылоўванне рыбы прывяло да значнага збяднення гэтай мясціны. Самымі багатымі на рыбу лічацца Паўночнае і Балтыйскае мора. У трапічных шыротах на розныя формы жыцця асабліва багатыя воды халодных цячэнняў, канарскага і бенгальскага. Тут шмат лятучых рыб, рачкоў, кальмараў, васьміногаў, акул. Прамысловае значэнне маюць макрэль, тунец, сардзіны, анчоўсы. Для трапічных і субтрапічных раёнаў характэрныя каралы. Асабліва іх шмат у Сарагасавым моры. У экватарыяльных водах Атлантычнага акіяна шмат рыб, марскіх чарапах, медуз. У Атлантычным акіяне жывуць і буйныя марскія жывёлы – сіні кіт, цюлені, маржы, ламанціны, акулы, дэльфіны. Госці з Атлантычнага акіяна. Дарэчы, некаторыя віды рыб з Атлантычнага акіяна можна сустрэць у Беларусі, прынамсі, так было яшчэ недаўна. Напрыклад, еўрапейскага рачнога вугра, атлантычнага ласося і кумжу. Рачны вугор вельмі адметная рыба. Ён мае цела змяі і можа не толькі плаваць, але і поўзаць. Нараджаецца рачны вугор у Сарагасавым моры і плыве 9000 кіламетраў да беларускіх рэк і азёр. Ён жыве ад 5 до 20 гадоў у нас у Беларусі, звычайна ў Нарачанскіх і Браслаўскіх азёрах,
а напрыканцы жыцця зноў здзяйсняе вялікае падарожжа. З возера Нарач, напрыклад, рачны вугор плыве па рэчцы Нарачанцы ў раку Вілію, адтуль у Нёман, па Нёману ў Балтыйскае мора, а тады праз Атлантычны акіян вяртаецца назад у Саргасава мора, каб даць жыццё новым вугранятам і знайсці свой апошні прытулак. На жаль, гэты унікальны від рыбы ў Беларусі на мяжы знікнення. Яшчэ адны госці з Атлантыкі, атлантычны ласось і кумжа, наадварот, большую частку жыцця праводзяць у Балтыйскім моры, а на нераст плывуць у Беларусь. На жаль, і гэтыя віды таксама сталі вельмі рэдкімі ў Беларусі, асабліва пасля пабудовы плацін і гідраэлектрастанцый на Нёмане і заходняй Дзвіне. Гаспадарчае выкарыстанне і ахова акіянаў. Атлантычны акіян, часцей за ўсе іншыя, выкарыстоўваецца ў транспартных мэтах. Праз яго пралягаюць міжкантынентальныя шляхі, здзяйсняецца палова ўсіх сусветных марскіх перавозак. Плаванне праз паўночны ледавіты акіян ускладняюць айсбергі і крыгі, якіх асабліва шмат увесну. Тым не менш, паўночны марскі шлях уздоўж Еўразіі і паўночна-заходні праход уздоўж Паўночнай Амерыкі выкарыстоўваюцца ўсё актыўней. У Атлантычным акіяне здабываюць траціну ад сусветнага ўлову рыбы і морапрадуктаў – крабаў, кальмараў, амараў, вустрыц. Здаўна Атлантычны і Паўночны ледавіты акіяны выкарыстоўваліся для зверабойнага промыслу. Тут палявалі на кітоў, цюленяў, маржоў. Але празмерны ўлоў рыбы, забойства марскіх жывёл прывялі да значнага скарачэння біялагічных рэсурсаў акіянаў. Асаблівая ахова тэрмінова неабходная шмат якім марскім жывёлам, сярод іх маржы і кіты. Атлантычны акіян багаты на энергетычныя рэсурсы. Энергія прыліваў акіяна, якія могуць дасягаць 18 метраў, выкарыстоўваюцца для здабыцця электраэнергіі. Паўночны ледавіты акіян мае велізарныя запасы прэснай вады ў форме лёду. У недалёкай будучыні стане магчымым атрымліваць з лёду ваду, прыдатную для піцця. Экалагічны стан акіянаў. Актыўнае выкарыстанне Атлантычнага акіяна ў гаспадарчых мэтах вельмі адмоўна паўплывала на яго экалагічны стан. Воды Паўночнага мора і Мексіканскай затокі забруджаныя нафтай, якая трапляе ў іх воды з караблёў і нафтавых платформ. У воды акіяна трапляюць неачышчаныя сцёкавыя воды, таксічныя хімічныя адкіды і нават радыактыўныя рэчывы, што незваротна змяняе склад вады. Тыя ж праблемы характэрныя і для Паўночнага ледавітага акіяна. Каналізацыйныя сцёкі, забруджанне вады хімічнымі рэчывамі. Цягам доўгага часу неасвоеныя ўзбярэжжы, а таксама шматлікія астравы Паўночнага ледавітага акіяна выкарыстоўваліся для пахавання хімічных і радыактыўных адкідаў. Яшчэ адной вялікай праблемай стала пластыкавае смецце. У Атлантычным акіяне утварыліся дзве вялізныя смеццевыя пляміны, цэлыя астравы са смецця. Адзін з іх цалкам накрыў Саргасава мора. Запамінаем. Атлантычны акіян другі па плошчы і глыбіні. Ён мае самы працяглы падводны хрыбет, сярэдзінна-атлантычны. Ён самы выцягнуты з усіх акіянаў і размешчаны ў абодвух паўшар'ях. Атлантычны акіян актыўней за іншыя выкарыстоўваецца ў транспартных мэтах. Ён адыгрывае вялікую ролю ў сусветным рыбалоўстве. Такое актыўнае выкарыстанне прывяло да шматлікіх экалагічных праблем. Паўночны ледавіты акіян найменшы па плошчы, самы мелкі і вельмі халодны. Ён размяшчаецца ў межах паўночнага палярнага круга. Шэльф Паўночнага ледавітага акіяна займае больш за палову яго плошчы і мае велізарныя запасы нафты і газу. Пацяпленне Паўночнага ледавітага акіяна
можа выклікаць экалагічную катастрофу.